Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Аура навагодніх святаў. На цэнтральнай плошчы горада ідзе мантаж галоўнай ёлкі раёна. Дабро ў лапы. Да дабрачыннай акцыі далучыліся выхаванцы ваенна-патрыятычнага клуба «Філін» і супрацоўнікі маладзечанскага аддзела дэпартамента аховы. 6-4 не на нашу карысць. Хакеісты «Дынамо Маладзечна» у чарговым матчы экстралігі саступілі смаленскаму «Славуцічу». Пачатак снежня снегам нас не парадаваў, і на вуліцы класічная еўрапейская зіма. Тым не менш, аура навагодніх святаў адчуваецца ўсюды. Крамы, арганізацыі установы упрыгожваюць тэрыторыі і фасады будынкаў. Дзеці майструюць папяровыя сняжынкі-выцінанкі на вокны. А на цэнтральнай плошчы горада ідзе мантаж галоўнай ёлкі раёна. Звычайна гэты працэс займае не адзін дзень. Навагодняе дрэва, дакладней яго каркас, вырабілі больш за 10 год таму на адным з прадпрыемстваў Маладзечна. Данный процесс значительно трудоемкий, потому что затребует достаточное количество и техники, и людей, и сложность нахождения самих елей. Сама высота конструкции 15 метров по высоте, вес ее без ели 3,5 тонны. На данную конструкцию приблизительно идет от 40 до 50 елей. Ориентировочно, но ставится около недели сама данная ель. Таксама работнікі камунальніка штогод устанаўліваюць ёлку і на плошчы «Старое место». Зялёныя прыгажуні будуць радаваць жыхароў і ў іншых месцах горада. У прыватнасці ў 5-м мікрараёне, каля 9-й школы і тэатра «Батлейка», у раёне завода парашковай металургіі і на прывакзальнай плошчы станцыі «Маладзечна». А супрацоўнікі культурных устаноў тым часам рыхтуюць цікавыя праграмы. Першы месяц зімы вельмі багаты на розныя святы. У Беларусі праводзіцца замена касавага абсталявання. Яна пачалася ў 2022 годзе у мэтах выканання саюзнай праграмы па інтэграцыі інфармацыйных сістэм маркіроўкі. Работы по замене и обновлению кассового оборудования в соответствии с новыми требованиями должны быть завершены до 1 января 2025 года. У субъектов хозяйствования, осуществляющих продажу товаров, маркированных унифицированными контрольными знаками и средствами идентификации. И до 1 апреля 2025 года у субъектов хозяйствования, не осуществляющих продажу товаров, маркированных унифицированными контрольными знаками и средствами идентификации. Чтобы избежать негативных последствий для пользователей кассового оборудования, рекомендуем пользователям кассовых суммирующих аппаратов, особенно тех, которые не подлежат доработке, в первую очередь, и не будут дорабатываться, незамедлительно обратиться к операторам программных кассовых систем и перейти на использование программных касс. Это позволит оптимизировать работу пользователям кассового оборудования, избежать очередей, спланировать работу ваших торговых объектов и административной ответственности. Потому что с 1 июля 2025 года за использование кассового оборудования, не соответствующего новым требованиям, будет применяться административная ответственность в соответствии со статьей 13.15 Кодекса об административных правонарушениях. И обращаем ваше внимание, что вопрос о переносе сроков перехода на новое кассовое оборудование не рассматривается. Інклюзіўная адукацыя. У Маладзечанскім дзяржаўным каледжы ўжо шмат год атрымліваюць прафесійную адукацыю выпускнікі з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. 12 юнакоў і дзяўчат асвойваюць спецыяльнасць тынкоўшчыка-маляра. Вучацца яны па спецпраграме 2 гады, а заняткі праходзяць у майстэрні ў цэнтры кампетэнцый «Цэрэзіт», дзе ўмовы максімальна набліжаны да вытворчых. Першыя 1,5 гады тэорыю і практыку па выбранай спецыяльнасці навучэнцы спасцігаюць у каледжы, а затым яшчэ паўгода адпрацоўваюць атрыманыя навыкі на будаўнічых аб'ектах. Усе выпускнікі атрымліваюць і сваё першае месца работы. У заявах ад заказчыкаў кадраў недахопу не назіраецца. Ва ўстанове створаны ўсе ўмовы не толькі для атрымання прафесійнай адукацыі навучэнцам з адхіленнямі ў здароўі. Педагогі аказваюць ім псіхалагічную і сацыяльную падтрымку, заахвочваюць прымаць актыўны ўдзел ва ўсіх мерапрыемствах каледжа, спартыўных турнірах, канцэртных праграмах і конкурсах прафмайстэрства. У нас все дети идут на отработку, все работают, все молодцы, они способные.
они работают на уровне обычных нормотипичных детей. Нет такого, что у них ничего не получается. Да, есть сложности, конечно, есть. Не всегда изначально получится, но в итоге они трудолюбивые очень. Они такие упорные, настойчивые. И в итоге, да, по окончанию они выходят абсолютно мастерами, профессионалами. Дні адчыненых дзвярэй – гэта практычная магчымасць зазірнуць туды, куды звычайна дзверы зачынены. Падобныя акцыі ладзяць розныя установы. Мэта – прыцягнуць увагу. Праводзіць такія дні і Маладзечынскі занальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі. Аднак, як прызнаюцца спецыялісты, іх дзверы адчынены заўсёды. Выпускнікі школ знаёмяцца з асноўным напрамкам дзейнасці – прафілактыкай захворванняў насельніцтва. Навучэнцы даведваюцца, як ажыццяўляецца нагляд за аб'ектамі аховы здароўя, якім чынам праводзіцца лабараторнае суправаджэнне, а яшчэ пра тое, якім чынам паступіць ва універсітэт на умовах мэтавай падрыхтоўкі. Есть предложение выпускникам и абитуриентам 2025 года. Это, конечно, поступление в Белорусский государственный медицинский университет на специальность медико-профилактическое дело. Условия целевой подготовки в прошлом году и в этом году, они, конечно же, более мягкие, более приемлемые для выпускника. Это, во-первых, специальный конкурс, который проходит только среди целевиков. Обучение по целевому договору проводится на бюджетной основе. Получить целевой договор, заключить его можно в Минском областном центре гигиены и эпидемиологии. И определенные преимущества при распределении, это надо понимать, что это отработка по Минской области. Ну и, конечно, мы ждем своих будущих коллег. Мы очень хотим, чтобы пришла на смену к нам молодежь. И мы со своей стороны будем рады помочь, будем рады оказать какую-то консультативную помощь, рассказать, как заключить договор, что же такое медико-профилактическое дело, как учиться в данном университете. Ну и наши двери нашего центра всегда открыты родителям, ученикам. Кто заинтересовался данной темой, приходите, пожалуйста, всем расскажем, всем подскажем, как заключить целевой договор и как поступить в Белорусский государственный медицинский университет на специальность медико-профилактическое дело. Дабрачынная акцыя «Дабро ў лапы», арганізаваная актывістамі Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі, праходзіць у Маладзечне. Яе мэта – падтрымка і дапамога бяздомным жывёлам. Усе неабыякавыя могуць прыняць удзел і сабраць неабходныя рэчы. Гэта корм для катоў і сабак, міскі, ветэрынарныя прэпараты, ляжанкі і іншае. Сабраныя рэчы перадаюць у зоабарончае грамадскае аб'яднанне «Аніма». Да акцыі актыўна падключыліся дзеці і падлеткі. На мінулым тыдні свой уклад у добрую справу унеслі выхаванцы военно-патриотичного клуба «Филин». Филины – это же ребята, которые всегда там, где нужны. И когда поступило письмо от Белорусского республиканского союза молодежи в адрес молодеческого отдела охраны, я, конечно же, это увидела, предложила ребятам, и очень быстро, активно у нас все произошло, несмотря на то, что сбор по данной акции закрывается 20 декабря. У нас уже, как вы видите, все готово. Мы всегда работаем оперативно, прибываем туда, где нужно, и принимаем участие. Но тем более, это же братья наши меньшие, да, животные. Во-первых, это развивает в детях чувство эмпатии, любви, сострадания, сопереживания, воспитания. Это играет большую роль. В том числе ребята же сталкиваются в департаменте охраны, четвероногие друзья. Это непосредственные, скажем так, соучастники всех наших мероприятий, служебно-розыскные собаки. И я объясняю ребятам, что эти собаки тоже ни в чем не виноваты. Это, в общем-то, не приходится и объяснять. Конечно же, мы приняли решение, приняли участие. Да акцыі падключыліся не толькі выхаванцы «Філіна», але і супрацоўнікі Маладзечынскага аддзела дэпартамента аховы. Усе сабраныя тавары адправіліся ў адзін з аграгарадкоў Смаргонскага раёна, дзе мясцовая жыхарка даглядае кінутых жывёл, а гэта 13 сабак і 40 катоў. Дарэчы, з 2 кошкамі прама падчас сустрэчы змаглі пазнаёміцца выхаванцы «Філіна». Таксама дзецям і падлеткам расказалі пра тое, чаму жывёлы аказваюцца на вуліцы і як можна ім дапамагчы. Несці адказнасць за лёс сваіх гадаванцаў, не праходзіць міма, калі сталі сведкамі жорсткага абыходжання з жывёламі, да гэтага трэба прывучаць ужо з дзяцінства. Як паведамілі ў раённым камітэце БРСМ, збор корму і сродкаў па догляду за жывёламі будзе працягвацца да 20 снежня.
1 на 1 з пэндзлем. У Мінскім абласным краязнаўчым музеі адкрываецца выстаўка карцін беларускіх мастакоў. Ва ўстанове, між іншым, у фондах знаходзіцца больш за 1000 жывапісных і графічных работ розных аўтараў. Цяпер наведвальнікі змогуць ацаніць творы ураджэнцаў Міншчыны. Сярод іх Валерый Шкаруба, Сергей Пісаренка, Віктор Данілаў. Усе палотны набываліся за апошнія 5 год. Некаторыя карціны, дарэчы, аўтары перадалі музею «Удар». На выставе прадстаўлены каля 30 работ мастакоў, якія працуюць у розных жанрах. 2024 год для нашего музея юбилейный. Минскому областному краеведческому музею исполняется 65 лет. И вот в рамках юбилея мы проводим множество мероприятий. И очередным из них стала выставка «Наедине с кистью». Здесь мы представили в основном работы последних лет, приобретения музея как в дар, так и по закупке. Существует такая программа президента, по которой музеи покупают работу талантливых художников и пополняют свои коллекции живописи и графики. И вот как раз на этой выставке представлены такие работы приобретения музея за последние 5 лет. Хакеісты «Дынамо Маладзечна» у чарговым матчы экстралігі саступілі смаленскаму «Славуцічу». Па заканчэнні першага перыяду нашы хакеісты вялі ў ліку, забіўшы 3 шайбы ў вароты сапернікаў. Аднак у другім перыядзе расійскім хакеістам удалося пераламаць ход гульні. На працягу 20 хвілін яны закінулі адразу 5 шайбаў у вароты дынамаўцаў. Нашы хакеісты ў другім перыядзе здолелі забіць толькі 1 раз. У фінальным адрэзку матчу смаленскія хакеісты адправілі яшчэ 1 шайбу ў вароты «Дынамо Маладзечна». Выніковы лік 6-4 на карысць Славуціча. Бліжэйшыя матчы ў нашай каманды адбудуцца ўжо на наступным тыдні. 17 і 19 снежня у лядовым палацы Маладзечна дынамаўцы згуляюць з хакейным клубам «Нёман». У нядзелю 22 снежня маладзечанцы таксама змогуць падтрымаць сваю каманду. У лядовым палацу горада адбудзецца матч з салігорскім шахцёрам. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!